Припинок. Тельми 2. Наступний припинок. Поворот Шебрен. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Поворот Шебрен. Припинок. Поворот Шебрен. Наступний припинок. Тельми 1. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Тельми 1. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок. Тельмы 1. Наступны прыпынак. Московская шаша. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Московская шаша. Автобус рухается по маршруту номер 28. Припинок. Московская шаша. Наступний припинок. Тельмовский лес. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Тельмовский лес. Припинок. Тельмовский лес. Наступний припинок. Усходній мікрорайон. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Усходній мікрорайон. Припинок. Усходній мікрорайон. Наступний припинок. Дзіцячий городок. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Дзіцячий городок. Припинок. Дзіцячий городок. Наступний припинок. Парк воїнаў-інтэрнацыяналістаў. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Парк воїнаў-інтэрнацыяналістаў. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок. Парк воїнаў-інтэрнацыяналістаў. Наступны прыпынак. Тэхнічны універсітэт. Осторожно, двері зачиняються. Наступны прыпынак. Тэхнічны універсітэт. Припинок. Тэхнічны універсітэт. Наступны прыпынак. Богданчука. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Богданчука. Припинок. Богданчука. Наступний припинок. Завод. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Завод. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. Завод. Наступны прыпынак. Цэнтр маладзёжнай творчасці. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Центр маладзёжнай творчасці. Автобус рухаецца по маршруту номер 28. Припинок. Центр маладзёжнай творчасці. Наступны прыпынак. Зялёная. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок. Зялёная.
Припинок. Зялёная. Наступны прыпынак. Мопра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мопра. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок. Мопра. Наступны прыпынак. Бульвар Шаўчэнкі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бульвар Шаўчэнкі. Припинок. Бульвар Шаўчэнкі. Наступны прыпынак. Варшаўскае шаша. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Варшаўская шаша. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок. Варшаўская шаша. Наступны прыпынак. Махновіча, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Махновіча, Припинок. Махновіча, Наступны прыпынак. вуліца Грунвальдская, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. вуліца Грунвальдская, Припинок. вуліца Грунвальдская, Наступны прыпынак. вуліца генерала Благавешчанскага, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. вуліца генерала Благавешчанскага, Припинок. вуліца генерала Благавешчанскага, Наступны прыпынак. мікрараён Зарэчны, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. мікрараён Зарэчны. Паважаныя пасажыры, будзьце ўзаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок. Мікрараён Зарэчны, Наступны прыпынак. вуліца Мытная, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. вуліца Мытная, Припинок. вуліца Мытная, Наступны прыпынак. Цагляная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Цагляная. Припинок. Цагляная. Наступны прыпынак. Азёрная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Азёрная. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок. Азёрная. Наступны прыпынак. Ершоны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Ершоны. Припинок.
Гершони. Наступний припинок. Настаўніцкая. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Настаўніцкая. Припинок. Настаўніцкая. Наступний припинок. Міцкі. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Міцкі. Поважаныя пассажиры. Будьте уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. Міцкі. Наступны припинок. Каценне баярскае. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Каценне баярскае. Припинок. Каценне баярскае. Наступный припинок. Бернады. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Бернады. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Бернады. Канцавы прыпынак.